Чаму удава Владзіміра Макея скардзіцца на мужа? На каго крычыць Лукашенко і чаго ён патрабуе? А таксама якія планы на будучыню ёсць у беларускіх сілавікоў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Цяжкае жыццё удавы Владзіміра Макея. Вера Палякова у апошнім інтэрв'ю паскардзілася на стаўленне сваіх блізкіх да яе акцёрскай кар'еры. Яна кажа, што бацькі прызналі яе прафесію толькі калі Паляковай споўнілася 30 гадоў. Да таго яны лічылі, што яе акцёрства гэта абы што, а Макей, па словах яго удавы, ніколі яе не хваліў. Получить похвалу от моей мамы – это равноценно, как и получить похвалу от моего мужа. Это как Оскар получить. Понимаете, мой муж никогда меня не хвалил. Никогда. Если он мне говорил «нормально», это значит, я гениально сыграла на сцене. Нормально – это высшая степень похвалы. То есть вот у всех складывалось мнение, что мне исключительно дуют в попу и как бы закрывают все мои вопросы и как бы решают все мои вопросы. Нет. Прычым далей весялей. Па словах Паляковай, Владзімір Макей не толькі не дапамагаў, а нават хутчэй замінаў яе кар'еры, такім чынам яе выхоўваючы. Я говорю, единственное, чему меня 100% научил мой муж, это держать удар. Потому что я всегда сражалась в первую очередь с ним, с тем, чтобы он меня не усадил дома, чтобы как бы я все-таки получила определенные награды, потому что это единственный человек, который вычеркивал меня отовсюду. Причем все знали, что я уже заслужила своим количеством ролей, тем, что я делала там и так далее. Но он всегда принципиально вычеркивал. То есть дальше Совмина, президиум Совмина, я не уходил ни один мой документ. То есть мало кто знает, что медаль Франциско Скорина, я проходила на нее 6 лет. Там на какие-то... 6 лет тебя, 6 раз 6 тебя лет он меня, да, он меня вычеркивал. 6 раз он меня вычеркивал. Если он считал, что я не должна участвовать в этом проекте, он мне говорил, нет, ты не будешь в нем участвовать. То есть он исключительно вот как бы всегда делал так, как вот он на данный момент видел и считал нужным. И он говорил, твое время придет. Вот я вижу, я чувствую. То есть он достаточно жестко воспитывал во мне бойца. Лукашенко даў канцэрт. Ён правёў вялікую і вельмі злую нараду з кіраўнікамі беларускіх універсітэтаў і нагаварыў там 40 бочак арыштантаў. Лукашенко пахваліўся, што Беларусь захавала савецкія традыцыі ў адукацыі. Гэта вельмі добра. Таму ніякіх рэформаў на заходні манер не патрэбна. Галоўную жа праблему Лукашенко агучыў адкрыта. Беларусы мусяць заставацца ў Беларусі. І кропка. К 1 сентября ректоры вузов должны вместе со своими коллективами принять необходимое решение. Как результат, качественные выпускники и отсутствие всякого бегства за пределы страны. Ваши выпускники должны четко осознавать и понимать, что наше вузовское образование в Беларуси лучшее. Лукашенко нагадаў прысутным: вы працуеце на дзяржаву і для дзяржавы, таму і рыхтаваць трэба тыя спецыяльнасці, якія запатрабаваныя, і пакідаць маладых спецыялістаў на працоўных месцах. Інакш чакайце праблем. Как вы будете это делать? Это ваша проблема. Но до сентября, предупреждаю правительство, администрацию и министра Андрея Ивановича, мы как по школе соберемся и спросим с каждого. Задачу знаете. Наша молодежь должна учиться и работать здесь. И прекращайте бегать ко мне с какими-то очередными инновациями. Але гэта былі яшчэ кветачкі. Пакуль яго сын Коля вучыўся ў школе, Лукашенко перыядычна абураўся школьнай адукацыяй. Цяпер Коля студэнт, і яго бацька адразу стаў спецыялістам у вышэйшай адукацыі, а таксама філосафам, прычым вельмі незадаволеным па абодвух пытаннях. Учебники. Катастрофа. Совершенно случайно вчера, я же опять обучаюсь в силу семейного положения. Приносит учебник, смотрю, думаю, дай по своему профилю посмотрю философию. Слушайте, какой кошмар. Это такого кошмара, я не хочу фамилии даже называть, некоторые известные, я не видел. И там ректор нашей академии, его назову в первых строчках.
Что они написали? Это ужас. Советские учебники давали четкие, структурированные ответы на все вопросы. А там такой хлам, ни один студент это не выучит. Яшчэ адна праблема, па словах Лукашэнкі, гэта любоў да яго сістэмы. Ён зноў згадаў пратэсты 20-го года і амаль адкрыта прагаварыў: нязгодных з яго палітыкай ва ўніверсітэтах быць не павінна. Выкладчыкаў будуць звальняць, а студэнтаў вучыць патрыятызму. Лукашенко абураецца, што з апошнім цяпер асаблівыя праблемы. Маўляў, усё робіцца для галачкі, а трэба ідэалагічна выхоўваць моладзь. Праўда, як прымусіць студэнтаў любіць Лукашэнку, сам ён рэцэпта не даў, але прыгразіў ад душы. Спокойной жизни с сегодняшнего дня у вас не будет. Начинайте вертеться, крутиться. Маўчы, плаці і працуй там, дзе скажуць. Па выніках лукашэнкаўскага разносу адразу заварушыліся і чыноўнікі. Міністр адукацыі Іванец адразу ж прыдумаў, як утрымаць маладых спецыялістаў на працоўных месцах і ў Беларусі. План надзейны і бязлітасны. Цяпер малады спецыяліст можа адкупіцца ад размеркавання пасля вучобы, выплаціўшы кампенсацыю за сваю вышэйшую адукацыю. Сумы залежаць ад універсітэта і спецыяльнасці, але для Беларусі немалыя. Напрыклад, медык павінен заплаціць мінімум 60 000 рублёў. Але ж Іванец прыдумаў, што і гэтага будзе малавата. Міністр прапануе кратна павысіць суму кампенсацыі, а для некаторых спецыяльнасцяў і ўвогуле выключыць магчымасць платна адмовіцца ад адпрацоўкі. Для якіх пакуль не зразумела, але цалкам верагодна, што першымі ахвярамі такіх навацый стануць якраз такі медыкі, бо іх татальна не хапае і ў вялікіх гарадах, і ў райцэнтрах. Ну і акрамя гэтага Іванец прапанаваў старую ўжо ідэю – яшчэ больш павялічыць тэрмін адпрацоўкі для маладых спецыялістаў. Памёр высокі чыноўнік цяжкага лёсу. Гаворка пра Аляксандра Бароўскага, які паспеў пасядзець і на высокіх пасадах, і ў турме. Апошнімі гадамі яго імя сышло з радараў, але ў канцы 2000-х прыгоды гэтага функцыянера грымелі на ўсю Беларусь. Бароўскі адпрацаваў 30 гадоў на Белшыне, прайшоў шлях ад самых нізоў і аж да гендырэктара. Затым яго паставілі спачатку кіраваць полацкім палімірам, а пасля і ўсім канцэрнам Белнафтахім. Прыгожая кар'ера абарвалася ў 2007-м. Бароўскага затрымалі і абвінавацілі ў махінацыях з продажамі нафты. Прычым, па версіі следства, ён дзейнічаў у інтарэсах сумна вядомага алігарха Юрыя Чыжа і яго кампаніі «Трайпл». Сам Бароўскі віну упарта не прызнаваў і тлумачыў, што грошы Белнафтахіма проста забрала дзяржава ў фонд нацыянальнага развіцця. Але гэтыя словы не ўзялі ва ўвагу і прысудзілі яму 5 гадоў калоніі. Праўда, была і іншая версія такой раптоўнай апалы. Многія эксперты меркавалі, што ў рэальнасці Бароўскага патапілі за тое, што ён занадта наблізіўся да ўлады. Яго лічылі фаварытам на пасаду прэм'ер-міністра, але знайшліся тыя, хто не хацеў пускаць Бароўскага ў высокае крэсла. Вынікам гэтага і стала яго пасадка. Былы топ-чыноўнік трапіў у калонію роднага Бабруйска. Здавалася б, звычайная гісторыя збітага лётчыка, але яго чакаў яшчэ адзін віраж. У снежні 2008 года Лукашенко памілаваў былога чыноўніка. У зняволенні Бароўскі правёў усяго 1,5 года, а гэта менш за траціну ад прызначанага тэрміну. Прычым тады сітуацыі з вызваленнем карупцыянераў былі дзівам. Гэта пасля іх ужо паставілі на паток. Яшчэ праз год Бароўскага увогуле вярнулі запалы і паставілі кіраваць МАЗам. На новай пасадзе ён адпрацаваў 3 гады. Прычым Лукашенко, выступаючы перад мазаўскімі рабочымі, публічна хваліў Бароўскага. Цытата: «Ваш генеральны дырэктар проста малайчына. Вы ведаеце яго лёс. З турмы ў генеральныя дырэктары. Мне няёмка, што ў яго так склалася жыццё, але ён мяне ўразіў. Ён не толькі рэабілітаваўся і паказаў сябе як мужык, але і прынёс шмат карысці для краіны». Канец цытаты. Аляксандру Бароўскаму было 72 гады. Дикие лічбы ад беларускай міліцыі. Брэсцкія сілавікі апублікавалі даныя па вобласці за 23 год. У мінулым годзе ў аператыўна-дзяжурныя службы паступіла больш за 9 000 заяў і паведамленняў аб хатнім гвалце. Таксама на тэрыторыі вобласці адбылося 35 цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынстваў у сферы хатняга гвалту, 12 забойстваў і 23 факты наўмыснага прычынення цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Гэта абсалютны жах.
То бок цягам года кожную гадзіну ў міліцыю Берасцейшчыны паступаў званок са скаргай на хатні гвалт. І гэта пры тым, што ахвяры часта гэтага не робяць. А кожны месяц аднаго чалавека забівалі, а дваіх цяжка збівалі ці калечылі. І гэта даныя толькі па адной вобласці. Сітуацыя дзікая, але ж у Беларусі да гэтага часу няма закону пра хатні гвалт. І прычына тут асабістая пазіцыя Александра Лукашэнкі. Закон супраць хатняга гвалту распрацоўвала і прасоўвала міліцыя яшчэ 5 гадоў таму у часы міністра Шуневіча. Але Лукашенко выказаўся катэгарычна супраць. Ён назваў гэта дурасцю і паабяцаў, што такога закону у Беларусі не будзе ніколі. Законы надо. Вот понимаете, где-то кто-то брякнул о противодействии насилию в семье. Это модная сейчас формулировка на Западе. У них скоро семей не будет. У них уже мужик на мужике женится или замуж выходит. Вы это знаете. Детей некому рожать. А мы у них заимствуем какие-то нормы поведения в семье. Поэтому не надо переживать о том, что люди это обсуждают. И их возмущает глупство некоторые проекты закона. Я этому рад. Они еще даже, обостряя эту проблему, обращают мое внимание на эту проблему. Поэтому будет так, как нужно нам, как выгодно нам, исходя из наших традиций и нашего опыта. Тым часам цяперашні міністр унутраных спраў заняты перадвыбарчымі гастролямі. Івана Кубракова адправілі ў турнэ па Беларусі. Ён ездзіць па абласцях і праводзіць інструктаж сілавікоў перад дэпутацкімі выбарамі. Сутнасць простая – рыхтавацца да магчымых праблем і не дапусціць пратэстаў, а таксама забяспечыць недатыкальнасць тых, хто будзе гэтыя выбары фальсіфікаваць. Праўда, самы цікавы факт пра сілавікоў і выбары агучыў намеснік Кубракова Мікалай Карпянкоў. Ён пахваліўся, што калі раптам падчас выбараў пачнуцца нейкія народныя хваляванні, то да іх падаўлення гатовыя падключыцца вагнераўцы, якія застаюцца ў Беларусі. Чарговага беларуса затрымалі за дыверсію ў Расіі. ФСБ заявіла, што 26-гадовы грамадзянін Беларусі падпаліў электрападстанцыю ў Тулі па заданні украінскіх спецслужб. Гэта адбылося 6 лютага, але менш чым праз тыдзень хлопца знайшлі і схапілі. Цяпер беларус знаходзіцца пад вартай. Яму пагражае дзікі тэрмін да 20 гадоў пазбаўлення волі. Новая схема падману беларусаў. Цяпер медыкі. Раней людзям званілі і прадстаўляліся работнікамі банкаў альбо сілавікамі. Вы, напэўна, ўжо чулі не адну такую гісторыю. Зараз жа схема разводу стала іншай і нашмат больш складанай. Аферысты збіраюць у інтэрнэце адкрытыя даныя аб работніках мясцовай медыцынскай установы, а затым ствараюць ад іх імя фэйкавыя акаунты ў месенджеры. Прасцей кажучы, чалавеку раптам пішу ў месенджеры яго доктар з паліклінікі, пытаецца пра тое-сёе, а затым пераводзіць размову на нейкія праблемы і раіць звязацца з міліцыяй. Пасля чалавеку звоніць ужо міліцыянт. Ну а далей, як звычайна, грошы ў небяспецы, іх трэба перавесці на іншы рахунак, ну і гэтак далей. Само сабою, і доктар, і міліцыянт ашуканцы. Так што будьце уважлівыя, калі прадстаўнікі нейкіх дзяржаўных структур раптам звязваюцца з вамі праз Telegram, Viber ці іншыя месенджеры, бо хутчэй за ўсё гэта будуць махляры. А беларуская кампанія Марк Фармель выпусціла падвойную кофту для закаханых, ці, як называе гэта сам вытворца, абдымальна прымірэнчы джэмпер. Выглядае навінка вось так, але ў продаж, праўда, не паступіць. Яе разыграюць сярод падпісчыкаў у соцсетках кампаніі. Што рабіць у звычайным жыцці з такім джэмперам не вельмі зразумела, але каб пафоткацца са сваёй каханай, самае то. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.